Прывітанне, мае шаноўныя, прывітанне. Сёння серада, мы пачынаем наш новы стрым, як заўсёды раніцай. Трошкі затрымаўся, прабачце, калі ласка, хацеў пачаць яшчэ паўгадзіны таму, але знянацку заўважыў, што няма ў мяне плашкі на сённяшняе відэа. Што ж гэтая за плашка, як вы бачыце, Маус супраць Е100. Я б сёння хацеў пагуляць на абодвух гэтых танках, каб вынайсці. Не тое, каб вынайсці нават, а проста знайсці. Ды хто ж лепей сёння ў нас? Знайсці. То ў нас будзе лепшы па выніку сённяшняй гульні. А пасля таго, як мы пагуляем 3 гадзінкі, вось, і паглядзім на то, колькі мы нанесем шкоды, колькі мы натанкуем, колькі мы зробім нейкіх карысных дзеянняў, то бок будзем глядзець з вамі і на нанесеную шкоду, і на каточкі, і на засвет, і гэтак далей, і гэтак далей, і гэтак далей. Дзеля чаго? Проста дзеля таго, каб зразумець. Мноства людзей на сённяшні момант упэўнена ў тым, што гэтыя два танкі, яны састарэлыя. Збольшага я з імі згодны, але ўсё ж такі, напрыклад, калі мне трэба было выконваць CT-15 на гэтых, на аб'ект 260, то я гэта зрабіў, калі што, на Маусе. На Маусе, так. А калі што яго клічуць менавіта HP Delivery. Так, то бок яго разбіраюць, усю маску, ён ужо нічога не танкуе, на ім вельмі кепска атрымліваецца танкаваць, і гэтак далей, і гэтак далей, і гэтак далей. У мяне іншы досвед, і таму я сёння спрабую вам гэта паказаць. Без усялякіх раскачак, мы не Пуціны, нам не трэба раскачка, мы пачынаем. Ілья! Прывітанне, Сань. Нечакана, вы ўжо падлучыліся. А мне піша, што ў мяне адзін глядач. Ой, чакайце, каб глядзець статыстыку, трэба ж яе скінуць. А потым ужо будзем глядзець. Хтосьці з вас глядзеў апошні эпізод Ghost of Tsushima? Трэба яшчэ не забыцца на Е100 паставіць нармалёвую пуху на 750 шкоды. Бо я калісьці памятаю, што гуляў на Маусгане там. Глядзеў запіс у стороны. Зразумеў. Ну я памятаю, ты, Саша, пытаўся неяк там пра танкі ў асноўным, то бок табе не зусім цікава нават Ghost of Tsushima. Гэта я памятаю. Калі што, гэта экіпаж, які, памятаеце, былі гэтыя 5 ці 4 дзеўчын чараўніц. Карацей, вельмі стары экіпаж. Даўно он мяне тут сядзіць. Амаль 3500 хп. Адзін я только не разумею, навошта мне 10 фугасаў. На што я іх вожу з сабой столькі? Так, пакуль што па супраціўніках нічога не ясна, дзе яны, хто яны, як яны.
Там Удес. А, хто гэта? 50Б. О, 50Б. Хіба што його з'ядуць. Так, звычайна, бо гэта тая гра, у якую я граў. Але на іншае відэа стаўлю падабайкі. Дзякуй вялікі табе за падабайкі. Зразумела. Так, ВЗ, чаму стаіш? Што табе перашкаджае праехаць? Няўжо ж там, бачу, 215Б. Нашы ўжо падціснулі, а ты неяк сабе паводзіш. Нібыта патэха нейкая. Так, суперконь. Суперконь, канешне, гэта не той экземпляр, які я хацеў бы бачыць супраць сябе, але... Няхай так і будзе. Так. Нават 2 суперкані там стаяць. Собаки стали у позицию, бляха. Уже отлетели. Я покуль доехал сюда, яны усе отлетели, бляха. Киберспортсмены. О, бля. Что за мелодия некая такая на 30 Seconds to Mars? Подобная. Ты гляди, як ён паспявае, а? Табе іншых... Блядь, ну як гэта бесіць, слухайце, вось арта чамусьці на 200 дае маусу. Курва, каб ты здохла, вось зараз ты... Толькі позіркам знішчыў. Ідзі ў сраку. Першая шкода, 287, нормалёва ідзе. Так. Фош Б. Давай. Уй, разлёт які. Так, нейкія траблы з пінгам бачу ўжо. Адкуль не зразумела толькі. Ой, бля. Не команда, а звери. Глядзіць, што яны нарабілі, просто ўсіх паелі. Ёсць ідэя танкавання на Мауса і Е100, колькі заблакуе кожная машына. Не, ну ў гэтым і палягае сённяшні стрым, то бок я б хацеў паглядзець, як сёння гуляецца на абодвух суперцяжах. Вось, у самым пачатку я там расказваў аб гэта, то бок мы ўсе параметры будзем глядзець. І шкоду, і як гэта называецца, дапамога, так, за тое, што там адзнакі гэты нацягваюць. Вось, і ў тым ліку і натанкаваныя, не глядзячы на тое, што гэты параметр, ён не ўлічваецца тыпу адзнаку і гэтак далей, але гэта тое, што звычайна выкарыстоўваецца ў якасці АБЗ. Там жа ёсць да халеры гэтых задачаў, дзе трэба натанкаваць, пашкодзіць і гэтак далей на 15 000. Дарэчы, я зрабіў гэта на Маусе, і гэта было... Ой, калі гэта было? Гэта было ў мінулым годзе, у канцы мінулага года. Таму мы ўсе гэтыя параметры мы ў канцы стрыма падсумуем, паглядзім, што і дзе. Наступны бой Е100. Бачыце, гэта яшчэ Арні стаіць на ім. Так, Маусган у мяне, калі што. А мне... блядь, 64 000, гэта 700. О, я дурань. Ох, я дурань. Так, ну, калі так, то будзем Маусганам карыстацца, а потым, спадзяюся, пракачаем. Зараз X5 паздымаем на Е100. Карацей, на Е100 я вельмі даўно ездзіў.
Арні у нас быў у навагодніх коробках недзе там у годзе 21, магчыма. Так, 10 секунд. Маузган, добре. Дякую, що інтуїція вже прокачана. Так, до нас ВЗХ едет. Есоты едет. Так, 60 ТП так само. Оу, 60 ТП со своими кумулями, конечно. Мне бобін може надавати добре. Никто тут не выходит. Что за холера? О, объезжаем. Коллик 1-3. Хочется навод выходить. Опс, что там у нас? Ха-ха. Не отрымалось нечто. Оу. Курва, гэта ён мне у асак гэты попаў. Ты паглядзі, які лакер. На. Ремонт есть. На тобі jeszcze. Ти що тут забувся? Виїхав, проверяй.
Так, 60 ТП там. Треба з гэтым разбирацца. Ну. Так, 60 ТП павінны даесці. Павінны даесці яго. Сука. Трапіў у шаку. Просто трапіў у шаку, паскуда. Сюка. Змагаўся як леў. О, вітаю, Ян. Вітаю, шановний. Як твої справи? Тиждень нормальово проходить чи ні? Так, боже ж, на гэтым танку. Стоять на обороне, в штурме. Алеры вас бери. Колькі новых глядачоў. Мы просто прыйшлі трошки пазней, неправда. Яны ж былі, Ілля неяк заходзіў, Саша таксама ўжо, напэўна, 2 апошніх тыдні заходзіць штодзень. Ці ў запісы глядзіць, там піша ў каментах заўсёды. Викерс, Викерс, Викерс. Давай свои хп сюда. Иди, едет там далеко. А, вон ты. А что такое? Пробития не хапаю. Коли рамба ставлю, так. Чекай, куда ты едешь назад? Ты забылся. Ай, хлопцы. Чуешь, где ты там? Да поможешь, не? Конечно, ты по мне будешь кидать. И с плэшем 71. Сука, у меня брони, блядь, больше у тебя, чем себе хп. Як ты 71 выносишь? С плэшем. Говняк. 340, заебись просто. Вось гэта баланс у гульні. Гэта просто неверагоднае нешта. $290. Зашибись, бляха, я не могу.
Наш тестовый ты подъехал посвятить, да сдох там. Ой. Так, 22 секунды еще быть без этого, без наводчика. Так, 7 секунд. Ну что, светить нехто буде, не? Дякую Богу, трапив. Лежить они на им. Захоп. Де ж ти, собака, там стоїш? Так, так, так. Так, так, усе файно, але один тормоз на ровер. Але тут як з чоловіка, є же два. Мінус один тормоз на ровер. Ось оно що. Тому одним більше, одним менше. Не, ну так это ж направить можна легко. На Алігра до холери гэтых китов, які з подменними частинами. Тому ці там дисковые, ці просто гэтые стискаючие, там неважно. Все можно купить, заменить легко. Чаргове пораження. Так, але займатися гэтым я там налажу. А потім уже займуся. А, зрозумів, тобто ти все одно будеш. Ай, безбашенным. Гэта ж хамульцы. Яны ж за твоё жыццё могуць. ВРВ ты у меня пытаешься, так? Не, у меня нормалёво цалкам. Я адзінае толькі, слухай, учора мы з тобой стрымілі, я казаў, што ёсць там гульня. Пасля Цушымы яшчэ не ведаю. Павінна ж з'явіцца гэты сталкер, павінна з'явіцца яшчэ пару гульняў. Вось, хуценька павінна з'явіцца, не вельмі хочацца, але магчыма. Зраблю, тыпу, для хайпа. Будзе гэтая ж гульня пра, як ён, не кароль, а цар Малпаў. Памятаеш, такі кітайскі персонаж? Вось, то ён хутка з'явіцца. Ну, хаця, нешта будзе у любым выпадку. Вось, а што тычыцца гульні, аб якой я ўчора казаў, беларускага, пра гэтага вытворцы аднаго, то яна аказалася, ну, зусім... Блядь, ну, ёбаный рот ваш, а? Яна аказалась зусім сырая. Ой-ой-ой. Вось, я карацей пагуляў гэтую гульню трошачкі.
і кінуў, таму што ну там было на што паглядзець, ну але хапіла на 5 хвілінаў. Што, ўсе пазажымаліся? Бляха, не паспеў башку павярнуць. Нам уже у спину приехали. Да что такое деется, бляха, сегодня в рандоме? Ну все, арта уже. О, давай, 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 фугасами по 100. Мне это подавается. Да ёб твою налево, где ты там взялся? Собака бешеная. Куди? З усіх боков просто. Хлопцы, не жадаеце дапамагчы там трошки, не ведаю, паціснуць? Не жадаюць. Тут ужо маус выходзіць. Так, просто у яго шмат грошаў трэба на пачатку наступных сезон, калі жывы буду. Калі зіму перажывеш. Там яшчэ ж сноуборд пойдзе, так і да? ВРВ, карцей, пасля Цушымы трэба неяк узяць сваю сраку ў рукі, зрабіць гэтыя 2 агляды. Вось, і ну, зрабіць сумарны такі агляд на Цушыму. Вось, а другі агляд гэта на якую-небудзь яшчэ гульню, якая там распаўсюджвалася. Яна мне вісіць, я яшчэ не гуляў у яе. Яна не зусім фарматная. Тыпу тайкуна, памятаеш, калі ведаеш такі жанр гульняў. Добра, калі пойдзе сноуборд, а не паляціць. Не, чакай, ты што не робіш ніякія трукі, а ў такім выпадку, калі не робіш, то у сэнс ужываць сноуборда. Я трошки не разумею. Мне падаецца, толькі заради гэтых хоць якіх-небудзь трукаў падскачыць дзе-небудзь, развярнуцца і гэтак далей. Трэба на ім катацца. О, глядзіце, а ў іх там ЛТ вельмі цікавая стаіць. Хлопцы, ну что ж вы, ну... Так, или что у нас... Поехали, поехали. Ух! Адзінае, што застаецца на гэтых танках рабіць, гэта страляць з вертух.
Нема часу зводиться. Я тільки то довідався, що не сноуборд, а снауборд. Чому? Типу, літерально треба ангельською артикуляцію вимовляти, що? Там шмат чого ёсць. Ёсць карвінг, ёсць фрірайд. І зразумела, што гэта фрыстайл, дзе ты лётаеш. Сюка. Пробіў мою булочку. А ну сюды падстаўся. Чуеш, не? Объедем. Бляха, мы зноўку ляцім. 2-5. Да што за халера такая сёння з рандома? Дзе? Хто мяне свеціць? Чаму мяне гэта так бесіць, а? Ха-ха-ха. Я на Маусе. Ну давай, леопард, ну. Ты глядзі, ён разумна аказаўся. Ой-ой-ой-ой-ой, Рейна Чаронта, ну на што ты так робіш? Бляха, наш фланг той зусім паляцеў. Там ніводнага не збілі, паглядзіце, там шобла цэла чырвоных. Опс. На эрекцыі. Глядзіце, атрымаў па пысе і адразу такі, упс. Бля, цябе тут толькі не хапае, разумееш? Собака. 4, 3, 2, як доўга? Дзякуй Богу. Яшчэ пад станам. Зусім перастаў шавяліцца. Так было цяжка. А зараз зусім блізка да немагчымага. Давай, трэба зрязаць яго неяк. Та ідзі ты! Пробіццё павесіла ЛТ мне. Нарэшце, мы яго задушылі. Кля 65 собака. Дацягнулася. Так, там прыехаў Фош. Там яшчэ БЗ. Ай-яй-яй-яй, хіба што не паспяваю. Паспеў, добра. Ой, так. Гэта не маус, гэта леў, просто паглядзіце. Давай тараном. Что такое? Так. У яго КД? Ці куди ён? На. Ну ладно, добирай, давай. Давай, на ЛТ добирай. Мне уже нават и вынесли БК.
Не добрали. Нормалёва позмагаліся тут. Што за леў гэты Маус? Да не тое слово, ты паглядзі. Наўкола просто ніхто прабіць не мог. Сталёвая броня. Не, сталёвая сцяна. Так называется гэтая медалька. 4 тэхнікі за бой знішчыць. Ой, гэтая задача. Ой, слухайце, трэба ж уключыць рэзервы, каб на Е100 можна было б этот нармалёвую пуху выкачаць. Там не хапае колькі мне. 30 000 досведу. Так. Так, вось так і вось так. О. То што гэта мы зусім без рэзерваў гуляем? Так. Хіба што, бля, на гару трэба было паднімацца, але ці паедуць у нас Суперконь есть, Т-110.5 ёсць. Яны павінныя гару браць, і я ўжо бачу, што Т-110... А, не, дзякуй Бог, павярнуў. То мне падалося, што он вярцеў на адным месцы мае словы. На гару паедзеш ці не? Чаму гару важна, каб нашы занялі? Таму што я буду выставляцца вось вот тут, па гэтай сцежцы, і тыя, хто будуць на гары, яны тупо мне галаву раскавыряюць гарматамі. Ніхто з іх не паехаў на гару, сука. 2 ішака. А у іх нават ПТ сюды прыехала. Ну што, у такім выпадку будзем тут неяк акуратна адвольваць. Але з маёй хуткасцю, конечно, да. Не, з маёй хуткасцю тут не выйсці нармалёва. А дзе наша ПТ? У нас ніводнае ПТ не стала на адстрэлы. Сука. Просто мразь. Ну, кранвагон ужо выйшаў. Я лічу, што мне зараз увесь барабан кранвагон даст, а ён аддаў толькі одну ітэку. Блях, колькі іх тут. Ну, бля, людзі, ну вы ж прыехалі туды і стаіцё. Навошта так рабіць? Ты, сука, заебаў, просто заебаў. І гэтыя 2 ішакі стаяць, нічога не робяць. Ой, як цяжка. Ой, як цяжка, гэта будзе зліў, гэта факт. Наўрад ці мы тут вытрымаем. Падымацца на гару. Давай. Ну, вось яны і ёсць. Рацей. Забаўна, але чаму YouTube заўсёды пішаш мне аднаго гледача толькі? Я ж ведаю, што сядзіць каля 4 чалавек. А, не, 1 глядач і ўсё. Так. Ну, поедем на завод, направо, у центр.
Зліва нам нема чого, тому що YouTube не про рахування. Ти маєш на увазі подлік? $390 у тебе? Так, я заважу. Подписчикам. Яму... Не, гэта патрэбна, чаму? Таму што ён жа падлічвае, колькі гадзінаў, хвілінаў людзі застаюцца на стрыме. Ці цікавіць яго гэта ці не? Людзей маю на ўвазе. Пры гэтым заўваж, што калі манетызацыя будзе працаваць, так, там жа будуць плаціць менавіта за прагляды. Колькасць чалавек, правильно? А не за... не ведаю, там, клікрэйт нейкі ці нешта падобнае. Таму гэты паказнік, ён, параметр, ён жа важны атрымліваецца. Але чаму адзін глядач, што за халера, што гэта такое? Боже, ну чаму я адзін сюды еду? Ну як гэта працуе? Людзі, блядь, што з рандомам сёння? Чаму мяне трэба тут гэтыя каманды даюць? Ну як так? Курва. Мне уже так цяжка нармалёвую каманду даць. Едзе уже говно. Давай, круціся. Ой, фаза мяне столькі разоў прыніжала, пакуль я гуляў на Е75. Я прямо чую, як палає п'ята кнопка. На жаль. Наразі. На жаль, у мінулым баі зусім было кепска з гэтымі оплечнікамі. Ну, давай. О, ты ведаў, што я тебе тут прастрэлюю? Не ведаў. Правда? Ну, зараз бы маўся па каточках ты страляць. Чалавек зусім не ўмее гуляць у гульню, ці што? Я нічога не ведаю пра яе. Давай, назад. Пашанцавала тебе. Так, у мяне калі што меншае за ягоную. І трохі засумаваў. Вырашыў, не, ну зраку гэтага маўса. Нешта не ідзе. Давай, высоўвайся ўжо. Ой, мне падаецца, ты памылку зрабіў. А не, глядзі ты, ён выкарыстоўвае труп, фазы. Не заўважу, што там каток. Ну ўсё, гамон вам, хлопцы.
Чаму гэта? А, я ж забыўся, мне трэба ж 4 фрагі зрабіць. Ой, трапіў у гармату гэтага трупу. Толькі не дабірайце яго, калі ласка, сука. Усё? Блядь, ну что это такое? 14-3, ну... Я толькі пачаў гуляць. Собаки. Усіх поз'їдали. Так. Так. Новых не было. Это я читал то, что Саша написал. О, 2 медальки дали. Гэта я піў, калі што, не падумайце нічога. О, гэта могуць быць пакуты. Ці ў горад, ці направо. Куды ехаць? Не, мне как падаецца, там нема кутоў у мяне. З правага боку не пагуляем нармалёва, трэба ў горад каціцца патроху. Давай, зводься. Ай, добра. Ай, шикоўна просто. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ага. Сюка. Я тебе зараз выцелю. Ты думаешь, я тебе не дам? У адказ нічога? Ты ж тут стаіш, паскуда. Потым паглядзім, калі не забудуся. Ці заляцеў блайнд. А ну яшчэ раз. Кантрольны, так бы мовіць. Ну, нібы адчуванне такое, што я трапляю, бо сплэшу ніякага за хмызамі няма. О, зараз быў. Т-55А. Ці ты бессмертны, ці дурны? Што ты там робіш? Ой, боже. Што за фаза ў мяне ў камандзе? Чаму яна за спіной стаіць яшчэ? Так. Чакайце, а ў іх і 7 засвяціўся?
Ты глядзі на яго, а? Ён там так і стаіць. Бля, 423, да як вы гэта робіце, а? Я калі гуляю на арце, на ўсялякі выпадак удакладню, у мяне, каб вылецела 400, я не ведаю, чым я павінен страляць, але дакладна незвычайным фугасам, як вось гэты 212. 200 гэта норма, ну сука, 400 адкуль? Ды па супербраніраванай тэхніцы, ну як? Ну хто балансаваў гэтае гаўно? Чаму гэтак дзеецца? Давай, ну што ты ссышся? Ужо ўсе тапкі мокрыя ў цябе. О, глядзі, стаяць, фуловыя абодва. Раз фуловая азначае, што я не прабіваў. Магчыма, патрапляў, але не прабіваў. Так, яшчэ 17 секунд. Без БК. Што, крыса? На табе. Паспеў перанабіцца. Так, калі што, у нас балота гэта прайграла. Ну. Давай, завалі яго хто-небудзь там. У іх мінус адна арта, гэта ўжо будзе... Да ёб твою маць, ну... Ох... Як гэта працуе? Сука, ты дапамагаць будзеш ці не? Дзе там гэты ўваход? Ён жа ж павінен тут быць недзе. Я маю на ўвазе канцэпта. Гриль. Там гриль стоїть. Угу. Так, як іх перахітрыць? І канцэпт, і гэта ўжо там, так? Гриль таксама там. Мне падаецца, лепей будзе знізу. Ага. Бачыце, які хітры? Вось гэта вертуха. Вау. Ведаеце, такі халадок у жываце нават з'явіўся. Так прыемна ад гэтага. Так. Так. Ну, бывае, бывае. Што зробіш? Калі срака гарыць, трэба астужаць яе. Галоўнае, каб тут мяне ніхто не прабіў. Угу. Так, гриль не павінен прабіваць пад гэтым кутом. Так, там і сада ядуць. Бачу, што і сада ядуць. Так. Неяк тут трэба вось так, каб не было ні адному, ні другому.
Ось так ось. Ага. Тут рельєф. Башку сюди. Та йоли-пали, як тут стать? Говно позиція. Ну і як тут бити? Ага, концепт поехал прикрываться сам. Т-55 едзе дапамагаць. Ці атрымаецца? Не атрымаецца. Яны з'елі ўсіх нашых. Концепт яшчэ фуловы. Я шотны лічы. І Т-55 лічы, што шотны. Сосай. И ты сосай. Не трапишь, не трапишь. Ось гэты больш небяспечны, ён можа мяне закруціць, бачце, яго хапае прабіцця. Хапае прабіцця, каб у каток мяне зміць. Да і трапнасці хапае, каб у НЛД выцэльваць. Эх, а магло быць добра, калі б тыя не падохлі. Якія з Ісон 7 ваявалі. Да рэчы, яшчэ ніводнай перамогі на Ясотам няма. За сённяшні дзень. Маецца на ўвазе, і гэта таксама не атрымаецца. Ух, з нашага боку Е100, Маус і 7, ёлы-палы, золотая троица. А у іх Кранваген, Объект 277, ФВ-215Б. Больш-менш сучасныя, больш збалансаваныя. Ну так і ёсць, Е100 зноўку зліў. Так. Так, чамусьці 277 у центр паехала, што я там забыўся?
Так. О, нормальово, слухайте, яны кранвагена задамінавалі. Так, один только уже 277 подъехал. Эй, пробивайте его. Дякую. Зараз я подъеду, зараз все повырашаем. Бля, подставился. Это кольки? У нас -1? Так, у нас -1, и у их -1. Ну и сёмы нормалёво таки десант организовал. Так, соты. Что такое, а? Не отрымливается? Ну бывает. Ты головне не расстраивайся, разумеешь? Атрымаецца ў наступны раз. Зараз не атрымалася, а ў наступны абавязкова атрымаецца. Ты галоўнае спрабуй. Ух, Вікерс, які малайчына, а? У цябе маузган, у тебя таксама нармалёвае перанабіванне. Чаму ты не перанабіваешся? Блять, ну ты глядзі на гэта, а? Сука. Ненавижу. И сотый тормоз. Так. Ну, мне подается тут без варианта, только в центр. Нормалёво ТВП седали. Где ты тут?
дзіўны Удэс. Ведае, што яго цэляць, але ўсё роўно ён Што? Занадта перакруціў. Эй, ну як так полетіло криво? Там везеха ззаду у нас, гэта непрыемна, канешне, але... Давай, выходь. Ты яшчэ не шотны. Там што, нейкі басейн, фонтан, што там? О. Фу, дякую Богу, без урона. Что? Ну куди ж ти, що ти робиш? Боже мой, боже. Под усіх бортом виставився. А де ти там? Ну что, трошки подонервуем их, правда? Пока б я не похвалявалися. Что ж тут деется-то? Понастроили, бляха. Столбов, слупов. Так, мне калі што каро прыкрываю, да яшчэ і фош ёсць. О, тут нормалёва можем праскацца ім дасць. А вось і фош. Ты собака, поглядзі, а? Ну так, з таким розкидом тільки так і кидать, а інакше нічого не буде. Этого гриля забрали, добре. Тому можемо їхати на фаша. Так, что стерва не отрымалась и нечто, ну бывает. Такое бывает. Ах ты, сука. Гнида коричневая, ну.
Маус, конечно, не лепшы так для гэтай мапы. Я нейкі глюк быў графічны, што? Ці падалося? Не, хутчэй за ўсё не. Ох, колькі ў іх паехала на зелёнку. «215Б» стоит на отстреле. Ну стой, ну стой. Так, у Хэвика -1, добре. Мантикора, ты... Что ты робишь? Ты ж подставляешься под ТВП. Минус 1700. Классно тебе, правда? 2000. Минус Мантикора. Супер. Просто, бляха. Питання нема. Отгуляла, як має бути. На. Ах ты писюн. А где снаряд? Не хочу я тут гулять. Я поеду отсюда. Арта прокидывает, бьют меня, короче. Так, что у нас тут? И это тут уже тут приехал. Там, коли что, у них тяж стоит, вот. На. Паспробуем, паспробуем. Угу. Так. Куда ты трапил, собака? А, как поглядеть, еще было бы неплохо. Бом-бом. А цікаво, ось там ВЗХ у нас стоїть. На кой хуй яна там стоїть, коли яна нікого не світить? Ось хто мені подкаже? Уже 8000 натанковано. На, постой трошки, подумай над своими поводинами. Ой, бесполезные союзники на зеленце. Просто нема что казать про их. Можно неяк прикрыть, там из 4 ці нечто подобное. Дякую Богу. 11700. Только поглядите на это. О, нарешті нехто там засвятився. Давай, ТВП, ризикуй. Не хочеш? Ой, як кепсько полетіло. Ай-яй-яй-яй-яй, ну. Як це називається, гульня? Я тут що, домінанта нейкая? Что ты надо мной можешь так... Ой, холера, бляха.
Мне яшчэ 3000 шкоды няма. Яе мне не дае накінуць яшчэ яму. Два, 5, 2, 5. Там Т-110 Е4. Все спрабую мне накінуць. Дзяка Богу, пакуль не прабівае. Трэба некось сюды. На, хлопцы. Собака. Гэты Вікерс, гэта просто нешта. 2, 1. На. Дзе Альфа? Альфу давай. На яшчэ табе. Адзінае толькі кепска паляцела. 15, 370 натанкованага. 16. Халера. Каб яшчэ святло было, то можна было б шкоды нанесці трохі больш. А так. Так. 100 ТВП-ха. Ну, выйшла ты, глянула. Давай, подставляйся уже. О! Нарэшце. Сука, у каток. Просто у каток. Так. Не абсысці пакуль. Ага, пакуль. Толькі я так вырашыў, гэта ўжо чакае. Давайте-ка мы яго пачакаем тут. Дачакаліся. Ну, зараз толькі чакаць, каб мяне ніхто не... Ага. Все, можна ад'язджаць. У яго перанабіванне доўгае, я паспею. Давайте, хлопцы, даціскайце гэтага Т-57, даціскайце яго. Так, Вікерс. Є100, ці яго заўважыць, Є100. Вікерс, ці не? Є100 яго заўважыў. Я нават яго пашкодзіў. Гэта я у труп трапіў, правда? Гэта ж не просто так. Леопард. Як вам такое супрацьстаянне? Леопард супраць Вікерса. Ой. Ой. І што ўсё гэта занадта складана. Є100 адляцеў, на жаль. Ну і гэты ляціць ужо. Паскуднік. Ой. На што я за імі паехаў? На што мне быў гэты леопард? Кажа, зараз 2 гледачы ўжо не 1. Ну, 1-2, і ўсё. О, выканаў мае ТТ-12, моцны хлопак. Ой, паскудства, нашыя завалілі зелёнку. І ў Вікерса залетала. Гэта, канешне, так. Але няблага, 16870 выйшла неблага. Є100 перамога. Ёлы-палы. Толькі паглядзіце на гэта. За 45 хвілінаў першая перамога гэта была ў яго. А Маус адразу па паражэнні прыляцела там.
Оу, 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 оу. Тут без вариантов. Только центр. Больше ніяк. Только город. Кто со мною? Нормально, что никто. О, Скорпион. Ну что, не зловим мне карате, нет? Поехал. Так, и Сёма, пушка там. Так, я тут один, коли что, и это вельми кепска. Это прямо супер. Дерьмово. Як яшчэ гэта сказаць. Так. Гэта вельмі цікава. Я на такой мапе, на гэтай мапе я яшчэ такого не бачу, калі што. Бля, ну. Нак-нак. Опс. Да ёб твою налево, ну як гэта? Ну трэба цікаць, інакш ніяк. Угу. Так, уже утёк. Уже утёк. Супер разъезд, охуенный. Я такого лічу вось ніколі не было. Александр, прывітанне табе. У мяне піша адзін, калі што. Просто такого разъезду ніколі не было, каб толькі аднаго цяжа пусцілі ў горад. Пиздец. Нема словаў. А як выкрасліць гэты вось бой з усёй плеяды баёў? Ну, таму што як гэта ўлічваць? Turn toward me, look so weak. I've never seen you with such tired eyes. Everything said we just traded for a suit coat and a tie.
Я неяк гэта адразу прапусціў, але панцерваген, капваген 7 паехаў у цэнтр, у балоты кінуўся. Што? Ой, блядь, што такое з рандомам? Чаму гэтыя людзі мне трапляюцца ў камандзе? Навошта яны перавыдумваюць тактыкі усялякія? Не, это Рамон. Я адзін тут разам з 2684, я нічога не зраблю. Супраць двух ёхаў, тым больш, што... Пстец просто, куды ты трапіў? Ён мне трапіў у кут вежы. Дальні кут вежы і прабіў. Да, затое у нас 2 цяжкіх танкі ў цэнтры вострава адбілі, выспу гэтую граву, ці як яе яшчэ абазваць. Пытанняў няма. Ты заябаў, блядь, мало того, што прабіў, дык яшчэ і пашкодзіў мне наводчыка. Як яны гэта робяць? Як? Я соты прыехаў, 500 хп на борце. Малайчына, пытанняў няма. Ты зноўку ўнізе ўжо. Слухайце, нешта мне падказвае, тут няма чаго рабіць. Толькі чакаць, пакуль гэтыя, якія ў цэнтры завіслі, яны прыедуць ім там у спіну і так далей. О, добрае траплянне. Давайте, 2 у 4. Ну. Мы тут зместимся вдвоих ці не? Сука, потоплю, я уже такі злы. На. Все, тони. Давай. Ты что нешь там, ці не? Не. Заўваж, колькі мап у гры, а гуляеш на адных і так самых. Так, Сань, гэта асаблівасць распрацоўшчыкамі нават. Калі я не памыляюся, 5 гадоў таму яны адкрылі, што карацей ёсць сервак. Кожны дзень у 3 гадзіны ночы на серваку адбываецца перамена, то бок там ёптваю перамога, ну няхай. Вось, і у 3 гадзіны ночы вось гэты пул мапаў на серваку, які маецца, менавіта пул мапаў, не ўсе там 40 колькі іх ёсць у гудні, а такі спіс кароткі, ён абнаўляецца. Ну, нешта трапляе, нешта удаляецца, не зусім новыя мапы там заўсёды. Вось, таму, калі ты гуляеш там сесію нейкую, вось, адзін дзень, то ў цябе заўсёды там пул, ён складаецца, не ведаю, з 15, з 10 мапаў. Вось, адсюль такія паводзіны. Тое, што ўжо даўным-даўно ўсе заўважылі, а гэтыя распрацоўшчыкі, так бы мовіць, яны гэта прызналі толькі 5 гадоў таму. З чым звязаны, я ўжо не памятаю, шчыра кажучы. Чаму яны менавіта так зрабілі? Магчыма, дзеля таго, каб заўсёды была нейкая чэрга, калі вось яны фармуюць баі, то бок табе ж трэба, каб было 30 гульцоў, правильно? На адную мапу. Вось, і пры гэтым рэжыме гэтыя штурм, там, сустрэчны бой і гэтак далей.
камбінаваць. То бок, каб не было такой сітуацыі, нібыта ты на 7 узроўні сядзіш і чакаеш бою больш за 2 хвіліны. Магчыма, з-за гэтага. Я ўжо дакладна не памятаю, што яны там казалі. Вось, але трэба аддаць належна, ўсё ж такі яны вельмі часта паступаюць як свінні. Ну, гэта адносіцца менавіта да менеджменту кампаніі. Вось, таму што проста спрабуюць заўсёды наябаць гульцоў, інакш я не скажу. Давай, паварочвай. Не, паспеў заехаць, паспеў, да? Ну вось. Сюка. Дякую Богу, його винесли. Так, пакуль што нікога не бачна з супраціўніка, чаму так цікава? Калі б яны былі на балоце там, на кішке, ці як яшчэ назваць, яны б ужо засвяціліся. То бок яны што, стаяць у крысу проста на гэтым фланзе? Вельмі цікава. И что ты там кричишь, соц? Тебе что, засветили, ці як? Алтай нема, тебе не могли засветить просто так. Ага, вось Шкода засвяцілася, добра. Я нават не паспеў. Ну, чалавек, які цярплівы, бачце, выехаў на дзеду. Дарэчы, трэба неяк выкачаць гэтага дзеда, а то... Ну ёб твою мать, ну куды ты паляцела, ну? Сабака. Ой, блядь. Стабілізація ўзроўню божества. Трэба на гэтай пушцы зводзіцца, інакш ніяк. На жаль. Гэта табе хоць і маус-ган, але і ляціць на ім неяк на маусе. Гэта факт. Тебе чэрці дралі, ты паглядзі, а? Бум, 8-0, блядь. Ці ў адну бок, ці ў другі бок. Што такое? Што дзеецца з гэтай гульнёю? Яшчэ гаўняком кідаецца. Цікава, хто ў іх там стаіць? Хто знішчыў аб'ект 140? Гэта не тое. О, трапив. Колькі альфа? 530. Ну, неяк можна перажыць.
А, там 704 за скалою стояв. Зрозуміло, зрозуміло. Стой, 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 стой. Добре стоїш, молодчина. І, блядь, так і відав. Треба було кидати. Максим б забрав. Фугасами ён кідае, ты паглядзі на гэтага дурня, а? А хто сёння ў 24-м годзе гуляе на фугасах, калі гэта не бабаха? Ну, блядь, так... А, так, згодны з тваім каментаром пра менеджмент і наябаць гульцоў. Не, ну сапраўды, слухай, яны ўжо спаліліся дзе толькі можна. То бок, па-першае, кіслы спаліўся, калі у самым пачатку гульні, гэта быў які там 10-й процяг 14-й год. Ён казаў, што не, у нас няма ніякай тут механікі, каб вас наёбваць у параметры тыпу палёту снарады і так далей. Потым аказалася, што гэта не проста ёсць, але яшчэ і запатэнтаваны як мінус 25 плюс 25%, сука, чвэрць проста ад усяго. І гэта тычылася як не толькі альфы, што яны прызнавалі, тыпу альфа калібаецца вось на гэтым узроўню. І гэта тычылася і стабілізацыі, і прабіцця снарадаў, то бок, ну, трэшак. Потым, я памятаю, іх была яшчэ цэлая кампанія медыйка, вось гэтая, дзе яны нагаварылі такога, што проста піпец. А асабліва, што тычылася кіберспорту. Я не ведаю, ці ты цікавіўся калі-небудзь ці не. Танкавым кіберспортам там, ну, такое рабілі, бляха, што валасы ўжо шавеляцца ад гэтага. А асабліва мне падабаецца, што спачатку яны мы будзем за гістарычнасць, потым, бляха, пасядзелі, падумалі, гадоў 10 такія, не, нахер гістарычнасць, трэба там новая прэміум тэхніку, гуляем за грошы. Карацей. Ёсць такі ж гэты прынцып у гульнядзелаў ці гульняробаў, як іх тут перакласць нармалёва. Play to win или pay to win. Вось яны спачатку play to win рабілі, а потым уже pay to win. Але, ўсё ж такі ў гэтай гульні ёсць і даволі неблагія моманты, тыпу, што калі ў чалавека рукі з плячэй растуць, а не з задняга праходу, то нават пры адсутнасці данатаў ты ўсё ж такі зможаш гуляць добра. І ў цябе будуць так цяжкія баі, гэта факт. Вось, іх будзе шмат, нашмат больш, чым у чалавека, які пастаянна кідае грошы з варгеймінгу. Але ўсё роўна ты зможаш накідваць і аб гэтым будзе казаць твая статыстыка, тыпу сярэдняя шкода, там, колькасць прабіцця, ну, адсотак прабіцця. 62, куды паехаў, я не разумею, што ён робіць. Ён тупо што, вырашыў заташыць всю каманду супраціўнікаў у адзін твар. О, глядзі, іх тут двое. Так, адзінае толькі як яны будуць падстаўляцца, вось гэта мяне цікавіць. Так, наш Т-62 адлятае. Адлятае, гэта факт, а мне трэба неяк злавіць іх. Як злавіць?
Вось толькі так, магчыма. Ён будзе праязджаць тут. Так, а словы панкова со стороны распространения игроки должны периодически пострадать. Вось, об гэтым таксама. Ну, гэта ўжо было после закрыцця кіберспорту. І тое, што яны сапраўды так камбінуюць баі, каб у цябе былі серыя добрых, каб ты адчуваў сабе больш-менш нармалёва. Ну, а потым просто будуць цябе піхаць вось такія баі, нібыта 14-3, 15-0. І ты ні халеры не зробіш. УДС. Дык ужо еду, ну, хлопче. Паскуднік які, а? Паспеў. Оу, ты паглядзі. Ты паглядзі. А на гэтым фланзе, калі што, я адзін застаўся? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Каб вас черти драли. Ноль 8. До речі, 0,8. Imprison my fear, just pull me away, pull me away. Secret fantasies of me. Will they ever see the light of day? Так. Так. А куды тут падацца? Калі ў атацы, то я яшчэ разумею, а тут пры абароне на гэтым танку. Ну, такое. Поедем на стандартную позицию для цяжкіх танкаў. Паглядзім, ці можна будзе нешта зрабіць там. Чаму я в этом не упомнены? Тому што супраціўнікі займаюць вось гэтую вось ныку, выставляючыся толькі ад галавы там. А ў мяне галава, яна кумулямі прашываецца наскрозь. І там будзе вельмі цяжка, калі нехта стане стаяць супроць іх. А памятаеш па ТСУ-152 з гарматай БЛ-10, як яе адабралі? Бо цалкам добрая была, але зноў аддалі 152, бо за грошы можна ўсё. Так! А гэта не адзіны выпадак. Гэта ўжо сістэма. Так, там нікога няма. Там нікога няма. Хлопец глядзіць туды. Вось ВЗХ прыехала. Карацей. Не хочу тут гуляць. Лепей адсюль выйсці. Адзінае толькі можна ад арты, канешне, атрымаць па галаве. Но ўжо неяк перажыву. Воу, что это такое тут?
Так. А спрабуем разам з усом. І гэтыя хлопцы не падстаўляюцца, а вось гэтага цэнтра, магчыма, можа нанесем каму-небудзь шкоду. Опс. А хто гэта ў нас там ідзе ў вялікай такой грамадзе, а? Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ободва пробили. Ободва. Так, Ганкевича. Ці Ганкевича будзе па мне кидаць? Не. Сука, трапляюць і трапляюць. Маглі б ужо і не трапляць. Ой, ну, што гэта такое? Блядь, я дурань. Я ўвесь гэты час бэбэхамі гэтымі долбанымі шмаляю. Учасны ён потрапіў у нього ў каток. Там з БЛ-10, я памятаю, самы вялікі факап быў тым, што яны, калі адбіралі ў ІСУ 152 звычайнай гэтую гармату, то яны матывавалі гэта тым, што ну, тыпу, не гістарычна там і гэтак далей, занадта ўжо дамінуюча. І тыпу для балансу гэта трэба. Вось. І калі з'явілася 152К, то, канешне, у людзей палыхнула нармалёва. Таму што, блядь, толькі што яна была імбалансная, а потым, ебай, за грошы ўжо назад вярнулі. Я вось чакаю, калі ў такіх гульнях будзе з дроны. Я не толькі пра год, а пра ўсе гульні, звязаныя з вайною. Чакаю, ну, а ў калды ж яно мелася. Я нават памятаю апошнюю частку, калі гуляў, там нейкі Modern Warfare, ці то першы, ці другі, то там былі дроны. То бок, калі што, вось павінна ў гэтым годзе калда выйти, я абавязкова буду яе стрыміць. Пра тыя, якія танкі знішчаюць FPV? Бо я памятаю, у калдзе была магчымасць кіраваць гэтым. Ва ўкраіне нават выкарыстоўваўся адзін з першых. Байрактар, о! Розныя весялі так. Ну, зразумела, калі FPV, так, я не памятаю, каб такое было. Вось, але вось памятаю, што тыпу Байрактара там было нешта такое, там была нейкая аперацыя ў Афганістане начная. Памятаю, што я лётаў на гэтым дроне. І у яго яшчэ на борце был гэты гатлінг. Раней, як вучыў гэты верш, не разумеў сэнсаў, які верш чакае.
Хары у нас просто склад ёсць, але там больш праз баг гэта можна. А што яны нясуць на сваіх плячах? А, ты маеш на увазе, што я цытаваў гэтае, хто там ідзе ў вялікай такой грамадзе? Так, калі ў нас Хары заняла балкон, то мне лепей праехаць нізам. Ой, да і Фош прыехаў, не, трэба дапамагаць зараз. Конь, сука, хадзі сюды. Стаіш, патэшаш. Блядь, 1118. І па Харай. Дапамажы! Сабака. Не, ён стаіць, ён нават не чуе нічога. Ой, бляха, як цяжка з дурнымі гуляць. Ён стаіць па цэнтру патэшыць. Супер, цяжкі танк. Малайчына, пытанняў няма. Так, а зараз Фош перанаб'ецца. Так. І ён з'ехаў. О! Вось гэта калі што. Давай, круціся, хутчэй. Там ёсць дрон звычайны, які можна сачыць за боем, ён лётае як звычайна, але некаторыя фракцыі могуць навесіць на яго бомбы, абдараваць, калі ён паляціць на танк ці яшчэ чагосьці. Ды гэта ты пра склад, зразумела. Ну. Так, цікава, як разгарнецца гэты бой. 5-7, калі што. У нас вода знікла, лічы. Вынеслі проста. Так, я супраць Фаша выстаю. У яго ў барабане будзе каля 2000, калі не памыляюся. Урону, пашкоджанню. То бок паўтары барабаны я яшчэ вытрываю. Шесть, 8. Мы яшчэ ляцім. Бля, ну як так? Гэты Фош 490. 3, 2, 1. Ёсць контакт. Ну, пакуль я гэта ўсё рабіў, нашых з'елі. Наших з'елі. І дзе тут трываць гэтую абарону? Елка. Так, ой, хто з арты? 212. Ага. Добра. 5, 4, 3. Просто одним позірком я ўжо навожу на іх. Нейкі жах. Канешне, яно не паляцець, а як інакш.
Я один застаўся, правда ж? Три, два, давай. 3, 2, 1. Ну, я паспеў, калі што 4 фрагі зрабіць. Так, чуў пра Венесуэлу Мадуро 109% было на выбарах. Так, о, Вожык зайшоў, прывітанне табе. Агульны вынік. Я не толькі гэта чуў. Са смешнага, але, бля, конечно, Мадуро то яшчэ доўбень. Так, є соты наступны. Там Мадуро, конечно. Не, ну ведаеш, у іх гэты кружок такі, як у дзяцінстве, памятаеш, людзі збіраліся ў кружок, там, макраме і гэтак далей. Дык у іх ёсць зараз аўтакратычны кружок. Мадуро, Лукашенко, Путін. Вось усе там. І Орбан, калі не памыляюся, таксама з імі быў. Вось, гэтыя могуць. Гэтыя заўсёды. Нават можаш не прасіць, яны самі ўсё зробяць. 109%. Так. Яшчэ па тэлебачанні нацыянальным паказалі гэта ўсё. Яны могуць. Там хіба што, ведаеш, пасля 20-го году туды зладзілі камандзіроўку нашых БТшнікаў. Судзячы па таму, як яны зрабілі гэта. Бо памятаеш, вельмі даўно штосьці такое было. Таксама інфаграфіку нейкую малявалі. Датычна Лукашэнкі там і нейкіх там паказнікаў. І паказвалі гэтае ўсё на суседзямі, там Польшча і гэтак далей. І памятаю, што ў Лукашэнкі было 61, а ўжо не памятаю, правда, які параметр. І вось, тыпу, у Пуціна там няхай будзе 60, там некага яшчэ 58 і гэтак далей. І у Польшчы ці ў Літве там было 80, але намалявалі па памеры такі самы, як 61 у Лукашэнкі. Тыпу, гэтая лінія, бары вось гэтыя. Таму сапраўды адчуванне, нібыта да Мадуры паехалі працаваць беларускія прапагандысты. Што табе не імёцца? Вожык, як справы твае? Адпавядзі ка мне, калі ласка, на пытанне. Ці паглядзеў ты тое кіно, якое табе прапанаваў? Ці не? Бо ў мяне ўжо ёсць нават наступнае для цябе. Ой, пакуль звядуся. Валера ўжо ўсё паздыхаюць. Я пісаў вышэй адразу. Оу, чакай. Бач. А у мяне ёсць наступнае для цябе. Акселев. Вось выходзіла гэтая частка, ведаеш жа ж? Паліцейскага з Беверлі-Хілз. Я сапраўды не чакаў, што мне спадабаецца. Таму што ўжо... Слухай, а дзе людзі? Дзе яны ўсе? Вось. Спадабаецца, таму што, глядзі, як было смешна. Сидзеў я Netflix, адкрыўшы. І ён такі мне дасылае паведамленне. Я ведаю, што табе спадабаецца 100%, вось гэтае кіно. Я такой, бля, ну не халера, я не веру ў гэта. Што, тыпу, нейрасетка там неяк вылічыла, што мне спадабаецца вось гэта Акселев. Ну і пад вячэру я ўзяў проста паесці. Першую частку, другую і гэтак далей. Ну, не ведаю, сапраўды, гэта апошняя частка, яна глядзіцца асобна, насамрэч. Там не трэба ніякай пераемнасці, усё вельмі якасна было зроблена. І мне вельмі спадабаўся фільм. Проста, сапраўды, забаўляльнае кіно высокай якасці. Гэта было для мяне нечакана. Сапраўды, у мяне былі занадта заніжаны ўжо планка дзеля яго. Можа... Ад'ябіцеся, людзі. Што вы наляцелі на мяне? Вось бачыш, з-за цябе як усё кепска. Ебр на 460 даў, вы паглядзіце толькі на гэта. Ебр, 460, што? Ты собака.
Не, глянь, ты пробиваю и все. Просто всю сраку расковырял. Так, мяркую, мне спадабаецца. Гэта я вінаваты, адцягваеш увагу ад гульні, галдой шпуляе. Да похеру насамрэч, чым ён там шпуляе, не аб гэтым. Хутка мень. Ну, є сотага, ось, дарэчы, сёння бачу адрозненне, бо, паўтаруся, вас не было ў пачатку стрымы, я на Е100 гуляў апошні раз, можа, гадоў 4-5 назад. Гэта, ну, тут не бачна, гэта крацей, вось камуфляж у яго арні. Гэта я яго выкачаў, паставіў гэта камуфляж, паставіў камандзіра Арнольда. Вось, і гэта было 5, можа 4 гады таму. То бок, вось, увесь гэты час ён стаяў, і ён сапраўды быў неблагі танкам. А тут я па ім бачу, што яго прашываюць проста наскрозь. То бок, такі бой выдаць, як на Маусе, на 16700 натанкаванага, на Е100 сёння немагчыма. Ось, сапраўды, а нават блізка. І нягледзячы на тое, што ўсе блогеры, якіх я гляджу, насамрэч, як гэта не выносяць, ну, карацей, негатыўна адносяцца да Мауса, тыпу ён толькі хпшкі возіць. Яго лёгка зараз вынішчаць. Ну, гэта насамрэч так не выглядае. Е100, вось хто хп свае аддае для супраціўнікаў. Ну, конечно ж, яшчэ ёсць тайпы. Тайп 5, тайп 4. Кружок аўтакратаў, падабайка. Ну, а слухай, ты што не ведаеш гэтага, Сань, скандалу? Зараз я ўзгадаю толькі, каго ён тычыўся, і гэты палітык ён сышоў пасля гэтага скандалу. Бля. Карацей, у чым быў сэнс? У тым, што калісьці вельмі даўно за прэзідэнцтвам гурток па інтарэсах, так, за прэзідэнцтвам Трампа у Амерыцы ён зарганізаваў закрытую канферэнцыю. Трамп зарганізаваў, куды запрасіў усіх амаль што, кроме Лукашэнкі, калі што. Там быў Орбан, Пуцін, там былі, нават казалі, гэтыя, бляха, не тэрарысты, там былі нават з Ірану хлопцы. Толькі не рэлігіёзныя, не рэлігійныя вось гэтыя, а, ну, іх жа ёсць там і рэлігійная частка, і ёсць палітычная частка. Карацей, вось, ён зарганізаваў гэта, і яны распавядалі, тыпу, як жыць, што рабіць. Галоўны аратар у іх там быў Орбан, калі што. І пра гэтую канферэнцыю даведаліся журналісты. Распавезлі. Я памятаю, што усіх далбаёбаў сабраў. Так, там сапраўды былі вось усе, не то што далбаёбы, там я памятаю, што нават быў, ой, не правы сектар украінскі, а гэты з Медведчуком, як іх партыя называлася? Хто памятае? Вось, то бок іх, да, стерва, ты накидвай. Бачыш, я табе свячу, а ты накидвай просто. ОПЗЖ, во, вось гэтыя там былі. І крацей, пасля гэтай канферэнцыі, калі ці Таймс, ці то Бостон, Гардиан, яны распавялі аб гэтым, пару амерыканцаў, калі не памыляюся, так, амерыканцы, яны пайшлі са сваіх пасадаў. Ну, канешне, Трамп не пайшоў нікуды. Вось, і карацей, вось, назвалі гэта такі, вось, не кружок па інтарэсах, а, тыпу, яны дзяліліся сваім досведам, як арганізаваць аўтакратыю. Аўтакратыю ў умовах, ну, то бок перайсці з дэмакратычнага ладу на аўтакратычным. Такі вось прыкол. Да бля, что такое? А, у меня ж нема гэтага наводчыка. То што я тут скарджуся?
Боже, які он медленный, поглядзіце. Пад станам. Пад усім гэтым халерным, блядь, мне фугасамі ковыряе. Блядь, ну чаму не полетела? То ж могло б полететь, правда? А не летить, а не летить. Собака такая. Хлопцы, вы неяк эффективней, калі ласачка, смаляйте по іх. Бо я могу не дожить. 7200. Меня арта просто выносит тут по 100 хп гэтых. О, і зноўку няма наводчыка. І зноўку няма наводчыка. І зноўку гэтая вежа будзе варушыцца ледзь-ледзь. О боже, і набойцу нават вынеслі. «678, а як вам? Ебать, вось гэта, блядь, шкода. 678. Курва. Як ты гэта зрабіў? Арта! Отдай мышь, ёбаная гульня. 678, твою мать. Вау. І гэта без прабіцця, калі што. Ой, ты бы на перапыначак ад'ехаў. Куды? У сэнсе, навошта? Хутка ўжо будзе перапынак. Яшчэ гадзіну і ўсё. Ой, бля, вось гэта нумар. 678. Памаўся. Што? Як яны гэта робяць? Даўно не было гэтай мапы. Ты калі в РВ пытаешься мяне заўсёды, дзе ты перамагаеш, я заўсёды узгадваю стрым, які рабіў Леўша. Гэта расійскі такі топ-стрэмер па танках. І ў яго быў такі мімас даволі моцны. Я яшчэ сачыў тады за ім. Карацей, у чым быў прыкол. Быў такі вайб, што ўсе стрымеры каталі на адсотку перамогу. Ну то бок, чым вышэй, тым лепш. Там у кагосьці было 70, у кагосьці было 60, ну і гэтак далей, разумееш. Вось. І паскуды, ты паглядзі на іх. Прабач. Карацей, ён таксама сеў такі, сёння гуляем на пабедкі. Сёння гуляем на перамогі. Вось, і гэтак далей. Карацей, там, блядь, цэлая нарэзка была яго, што, ну, тума чалавека выносіць, разумееш? Вось. І нічога не мог зрабіць. Там такі стрым атрымаўся яго, там ніжэй за 60% было, карацей. Вінрэйт у яго. Вось, і потым, калі яшчэ доўга, магчыма, там год ці два пасля гэтага стрыму, вось, нехта там, ён пачынаў нешта за статыстыку казаць, яму заўсёды, ну што, сёння з пабедкамі.
А там просто, там треба було бачити в эту сторону, там нічого не давали йому робити. Там фокусили на арті. Ось як зараз по Маусу стріляли просто, ніби не існувало інших танків у Воколі ніде. Там упарувались, то бок барабанний танк просто приїжджав, давав барабану його і до побачення. Ох, як довго ён зводиться, да що такое з ним? Не, треба абсталяванне неяк перагледзець, тому што ну гэта немагчыма. На Маус-гані гуляць з такім вось зведзеннем, што, блядь, ды каб яшчэ ляцела яшчэ вертухі, я разумею. А то ж і вертухі не ляцяць. І зводзіцца ён нібы даходзіць апошнія хвіліны свайго жыцця. Ой, собака. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну что, одно пробіття покуль? Як я кончений, я проорбаний, закрите посідження. Ну, все. Видатно, видатно, питань нема. Є соти просто вражує своїми махчимостями. Что по обсталяванню? А ёптва, а на что мне тут оптика? Так само давно не было. Мне падаецца, мы вакол гэтых двух мапаў і крузімся заўсёды. То одно і то другое. Дур-дур-дур-дум. Цікаво, 60 ТП куди поїдемо? На воду. О, два Мауси, глядите, поїдуть туди. О, зараз супротивники такі обрадуються. А, 6000 хп привезли. Что за вежа? Его такая дивная, что это? Тур на даху стоит, если что. Так, Баджер і із 7. Із 4. Так, ну что? Ой, бля, у их 2 арты. Угу, и одна уже тут. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Арта тут стоїть, хлопці. Треба ніяк буде. Тільки пстрик, пстрик. Ну як так? Я на штовр полетіла, чому не прибила? О, виїхав, добре. А тут... Я що, мало повернув? А йому пол. «316. Да иди ты в сраку!» Отвечаю, ну. Не, бесполезно. Я на вот кут не могу выставить. Как меня баджер не пробил. О, нормас. Хто там казав, що не треба відпочити? Відпочиваємо. Чекай. Так, там 140-й. Добре. Ти допомагаєш, ні? Блядь, ну полетела ж. Ну я ж бачу, що полетела. Чому не пробила? А яны там удвух стаяць, ты паглядзі на гэтае. Тупо поехал на размен. Так, слухай, хлопче, мне падаецца, нам трэба ўдвоіх просто яго праціскаць. Не гледзячы на арту і ўсё астатняе. О, молодчина, давай. Я, калі што, буду доўга перанабівацца, табе трэба трапляць. Ой-ой-ой. Давай, добирай, калі ласка його. Чому не добираєш, ну? Ух, я вже перепужався. Ну що нас, арта? Ти наступная, падла. 697 хп. Не, ну конечно, коли 680 повесить мне, то все будет кепско. Бакчат уже з'їхав, добре. І напевно там 261 так само. Так. Так і ёсть. Так, Фош 155. Ён у плохой позиции стоит, у кепской. И мне, ага.
Мінотавра прикриваю. Цікаво, Вікерс тут ёсць ці не? Не падобна на тое, што ён там ёсць. Ой. Гэта проста Мінотавра не ведае, як свяціць. Таму і не падобна. Собака. Ух! У маску трапіў. Леопард стаіць. Ну што, сонечка маё? А страляць будзеце? Не, хлопцы, ну я не разумею вас. Што за ёб твоё налево? Вось адзіная праблема, што Леопард не дабег да Вікерса. Я шотны. А Вікерс можа знішчыць мяне лёгка. Што? Малявала, што Е100 быў фуловы. Калі што? Няма засвету? Цікава, дзе яны? Так, ну, допустим. Допустим. Батчат ён там. Дзе Вікерс? Хто мне распавядзе, дзе гэтае гаўно? Твою мать, Леопарда, ёб твою. Сука. Просто не барака. Я зараз у полі супраць гэтых дваіх. Зашибісь. І Маус недзе там з'язджае, куды ён з'язджае, незразумела. Заляцела. Хе-хе-хе-хе. Боже, як мне пашанцавала. Як мне пашанцавала. Дзякуй Богу, не прабіў. Зараз яшчэ толькі ад арты не атрымаць, і ўсё будзе выдатна. Ой, ой, а вон ён. Бяжыць. Ён бяжыць у гэты час. Всё. Ух. Дарэчы, я ўчора пайшоў у KFC. Прыйшоў туды каля 22 гадзіны і пачаў глядзець відос пра сушыву. Нормально. Пад курыцу зайшло.
О. Першы раз, калі што за сённяшні дзень вось на гэтай мапе. Але я не ўзрадаваны. Не ўзрадаваны таму, што? Таму, што ёсць артана адна. А гэта прыемна. Гэта прыемная навіна. Пытанне толькі як. Кутоў няма, таму ехаць на гару нельга. Трэба неяк УП разменьваць. Было б толькі з кім. До речі, ВРВ, ти доглядзеў до конца, так же ж? Сушыма, як табе вось гэтыя краявіды, усе гэтыя карцінкі, якія малявалі распрацоўшчыкі так выдатна? Ну і канцоўка, канешне, яна такая была, ну... Яна добрая была, гэта факт, але было шмат над чым падумаць, раздумваць, карацей. Так, 140. 140 ты як? Ты дзе? А чаму у нас тут такого нема? Вось у іх ёсць там такі пагорак, а у нас пагорку нема. Ну і як гуляць? Ой, я яго проста прабіў у вежу. Так, чакай, Мінатаўра у версе. А хто яшчэ там? Там 140 быў, вось хто. Давай. 140, ну? Твою вежу я докладно пробью. Давай, выходь. Меня прикрываю паттон только. Лічу, что ніхто. Каб стояла нейкая яга ці 4005. Ну, выходь. Давай, хлопча. Треба подтискаться, мне подается. Тут уже нема чего чекать. Не глядишь на то, что я один. Яны з паттоном там воюють. Яны на мяне не звертаюць уваги. А, что? Неспадзянка? Ух, як полетел. Просто вверх туды. У горы. Вось гэта быў стрэл. Ты як гэта зрабіў, га? О! 3, 2, 1. Ёсць траплянне. На жаль, ён выжыў. Незручны рельеф. Я так их не пробью. Ты шкода допоможешь? Ты перенабиваешься просто. Ой, зараз их арта тут просто. Давай, добирай шотных. Не будешь шотных добирать? Малайчына, пытанняў нема. Эх, просто подаровал 500 хп. Добра, 140, ты один, ты ведаешь гэта? Ты ведаешь гэта. Давайте, добирайте его, хлопцы. Его арта добрала. Ну, не благо.
Усё, грэль нанес адную шкоду і в ангар. І харта яшчэ жывая. Ты паглядзі, а? Ну як так? Нешта я зусім забыўся. Ува што я гуляю. Да. Ой, не, мне ў гару нельга ехаць. Поехали сюда знизу. Я с говядиной бургер брал. Ну, такая собі вечера. А я вчора собі готував ризотто. Ну, то був криш з смаженими, з смажених городинами. Слухайте, а с ребра вылетая уже миллион, коли что. Вылетел. 2 гадзіны, не полные 3. 2,5 гадзіны гуляем, и миллион с ребра уже пошел. Ось гэта цяжкія танки. Говядина, воловина, кстати, до речі. Воловина. А не говядина. Виглядає добре, що? Ризотто? Куды ехать на ФВ? В ангар, бляха, чувак. На что ты брал, коли ты не ведаешь, куды ехать? Прояви некие творчие порывы. Ось придумляй нечто. Давай, придумляй, перемагай. Тягнися дозор. Так, до нас едут ВЗ-55, М4-51, ФОШ-155. Ну, неблаго. Мы супроти их зможем гулять. Головне, каб на отстреле там у них не было нечто такое зовсім уже неподъемное. Бух, доездился на 1390. Але концовка краху наблыталі. Трэба было забіць ГГ, маўляў. Самураеў Бусідо. А вот за таких, як дядька, бабки, месца, каля гона і так далей. Ну, слухай, ну, сапраўды, таму што... Можна я неяк тут, хлопцы, праеду? Можна? Вось неяк так, вось праеду, тут вось так каля вас.
Таму што, ну, калі што, яны абаранілі па факту 307. І гэта не прамое траплянне, ці прамое траплянне было, прамое. О, наша арта адпрацоўвае добра. Вось, таму што яны на сваёй войспе, яны зупынілі нашэсце манголаў. Так? Так. І яны дадалі ім правесці нейкія там атручваючыя гэтыя рэчы. Вось, халера яго ведае, скуль манголы ўзялі гэтую рэцэптуру, мне так і не зразумела, як яна да іх трапіла. Яны ж не ўзялі проста ваніты тых, хто памёр, правялі аналіз спектральны, так, і нешта там у іх удалося паўтарыць. Тыпу яны зразумелі, што гэта вось гэтыя кветкі і так далей. Ну, выглядае немагчыма. Каб ты здаровы быў. Так, гэта ад башкі тут стаіць. А, там Т-10 едзе, добра. Таму мне ўвогуле не зразумела было, як гэта... Сабака. Хапіла ж прабіцця. Чаму Сёгун загадаў яго збіць? Адзіны для мяне адказ быў гэта ў тым, што дзядзька сапраўды там нешта намуціў. Бо інакш на што? Як? З-за чаго? Не дакруцілі чарнуху, атрымалася проста добрая гісторыя з хэпі-эндам. Ну, хэпі-энд такі сабе. Перакруцілі занадта з гераізацыяй гэтай вось. І зноў хапіла яму, ты паглядзі, а? Ён проста ў стык трапіў. Як? Ось. Ну, але гэта... Гэта галда. Там яшчэ кумулі былі, і так далей, крацей. Вось. Чарнухі не ведаю, як там было, не было, гэтую чарнуху трэба было рабіць ці не, але, ну, трошкі нереалістычна атрымалася зусім. То бок, як я заўсёды кажу, калі ты чытаеш добрую гісторыю, ты ж лічыш яе добрай, таму што асацыюеш яе з сваёй мадэлю нейкай паводзінаў, з гэтым абразчыкам. А тут ты не можаш гэта ўзяць, нейку абразчык гэта зрабіць, таму што яно нереалістычна. Крацей, ты гэту мадэль на сабе не нацягнеш. Вось, і ўжо ў канцы, так, трошки згубілася. Вось калі там быў эпізод стака, ён сапраўды быў вельмі эмацыйны для мяне. Таму што, ну, так, дзе гэта, хто гэта мяне засвяціў? О! Прыехаў, пабедзіў, перамог. Так, не, я не хачу пад арту яшчэ падстаўляцца. Гэтая какаха з мяне зноў па 300 будзе выціскаць. Ух. Куды гэта я паехаў? Дзякуй Богу, на гэты раз яны не трапілі у стык ці куды-небудзь яшчэ. Ай, сабака. Паскудная. Так, АМХ паехала, добра. Бо я ўжо лічу, што я сам зараз паеду з правага боку. Бо колькі можна ж. Зноўку зверніце ўвагу, на Маусе 5000 на танкованага.
На Е100 такого не було. Ух, яга стрелила і трапила. Ну, нічого, буває. Буває. Every little thing you do, it gets me thinking. By another shot, you got me drinking. Girl, you shut me down and there's no witness. Got me in my feels, she would never listen. All the alcohol is Ну што, яшчэ паўгадзіны, 31 хвіліна там піша мне, і будзем рабіць вынікі, глядзець, што ў нас атрымалася. all the times with you, they just fly by. All the memories О, ну ні. on me like you're tie-dye. Got me falling for you, I hate Дзякуй Богу, што толькі адна арта, але ўсё роўна гэта выглядае нібы... Ай, паеду направа лепей. Я не хочу по цэнтру стаяць. Леопард нават паспеў заехаць на гару. Ёлы-палы. Аей-ваей. Як казаў мой дзед, аей-ваей. Што гэта будзе? Иди в сраку. Собака, иди отсюда. Что ты робишь тут? Да поможите. Собака. Приехал, напужал меня, но... Да, каб я толькі хацеў. Хлопцы, задушыце яго, я вас прашу. У нас на адстрэле нікога няма. Не трапіў, на-на-на. Собака зараз бы прописал не на 1000. Воу, шкода, куди? На что? Ой, бляха, герой папіровый. Ну все. Головне, каб мне сказать, чтобы я не сунулся, а сам куды поехал. Арты нема. А прыйдзецца ўсё самому рабіць. Вось разумееце? Разумееце, як усё кепска? Ой-ой-ой.
Ну, ось так і ёсць. На. Мінус 1000. Так. ФВХ приехала. ФВХ будзе нешта рабіць тут у нас. Пытанне, што? Тут не бачу, за мной ніхто не сочыць. Так, так, там тайп 4 і... Угу. Леопард з'ехав. Так і ёсць. Ой, давай, Леопард, смелее. Смелее, что ты... Что ты крутишься там на месте одним. Ой, камені, камені, камені. Сосай. Зразумела тебе? Мне адзінае не падабаецца, што нейкі пінг дзікі. Што, лічыў самы умны, тут разумны. Не атрымалася нешта, так? Зато я зараз ведаю, дзе твой паплечнік. Ён тут мяне кантралюе. Ну і... Опс. Не было магчымасці ўжо накідаць яму. Там Іс павінен дабіраць. Так. Так, а тым часам Іс падставіўся пад фінтрагера. Ну, хлопцы, ну вось ён зноў праехаў. Як? Як вы, курва, гэта робіце? Вы разумееце, што Леопард вось зараз вось адсюль паехаў так, заехаў зноўку ў цэнтр. На гару. Ну, бля. Ты ўсё яшчэ там стаіш? Ўсё яшчэ там стаіш. Малайчына, малайчына, стой. Так, добра. Пражэта у нас злева, Леопард на балкон падняўся. Зараз мы тут праедзем. Леопард з'ехаў з гары, добра. Нармалёва. Мне гэта не перашкаджае. — 262, пры гэтым ён у мяне не трапіў. Ой. Гэта не гульня, гэта проста здзек. Проста здзек. Ён з плэшам 262 знес. На тайпе вельмі саманадзейны хлопец быў. Так, лепей пачакаць, мне падаецца. А ён мяне не заўважыў. Так, объект 704. Яшчэ ў іх на выспе. Леопард недзе знік, а дзе? Ну, тут хіба што няма дзе хавацца насамрэч, гэта не тая мапа.
Ці бачу я його? Так, я бачу, але мені трошки перешкоджає тут усе. О, привітання, паскудство. Блять, я ще й угуслю. Без пошкодження. Ну нехай. О, гляди, хто у нас тут. Ён нікуди не зникав, ён просто перемістився трошечки. Ти розумієш, що у тебе Альфію не хопить мені забрати, тому у будь-якому випадку тобі гамон. А нормальово трималося, 5400, доволі бадьоро. Пробач, нічого не читав, бо був зайнятий. Так, монголи травили людей на раз-два. Ну і без допомоги гэтых кветак, гэта факт. Нават, калі не памыляюся ж, ёсць сведкі, ці што нешта падобнае, калі Чынгісхана атруцілі. Потым нават першую біялагічную зброю ўжывалі падчас асады Феадосіі, плюс багаты будавікі ад Китая засталося. За грошы і землю. Бацьку, во, сапраўды. Так, мы на чым, на Е100 гулялі. Нармалёвы боль, слухайце. 5400. Больш-менш. Так, зноўку маус. То бок, навошта было рабіць з гэтых кветак нешта такое проста, ну, яно зусім не выглядала падобнае на праўду. А тое, што, ну, гэты інстытут, як іх называюць, чакай, ніндзя, не ніндзя, ну, карацей, з гэтых забойцаў у Японіі, і іх паслугамі карысталіся заўсёды сёгуны. Не толькі сёгуны, але і джыта тое самае. Ну, карацей, тут такое было занадта гераічна. Гэта выглядала ніндзя, ну, карацей, і гэта выглядала занадта ўжо, разумееш, тыпу, настолькі адпаліраваныя яйкі, што не выглядалі падобныя на каціныя. Ну што, павезлі свае ХП, за рагон станем. 279, даўно не бачу ў рандоме 279. Кинг-Конг 2004. Это 20-гадовый Кинг-Конг у нас, разумееце? З намі ў камандзе. Так, 50Б выставіўся, курва. Ён будзе мяне чакаць, гэта факт. Зараз убачыце ўсё. Во, 110 сетры правильно робіш. Ідзіце ў сраку. Наляцелі, ты глядзі на іх, а? Ой, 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 ой. Ну, давай, дагарай. Дагарай, калі ласка, не дагарай, паскуда. Выжыў. На табе. 1000 хп знялі, нават больш. Пакуль праехаў. «50Б заехаў». Вы разумееце, наколькі ўсё ў нашай камандзе кепска з адстрэлам. 50Б заехаў на гэтую, на гару. Ой. Баджар куды едзе, не разумею. Ну што ты сюды едзеш? Ты ж павінен быў стаяць там, свяціць сам сабе і адкідваць. Каб усялякі, бляха, МХ-50Б не проехали. Не, куды ты едешь?
Так, у гослю трапіў. Ну, спадзяюся, што прабіў. Так, 279 наш. 1147, блядь! Як хочацца разбіць манітор зараз, а? Каб вы ведалі. Гэтае гаўно, яно проста скінула і трапіла. І прабіла мауса. Паскудства. Так, Леон. Все, нормас, еду. Леон, успокойся. Успокойся, не выходь. Будь аккуратны. Заўважыў. І адразу назад. Вось за гэта маус люблю, што ім... Ой-ой-ой-ой-ой. Я яшчэ перанабіваюсь, ты кудысьці паехаў ужо. 3, 2, 1. І тут гэтае гуно мяне дастае. Ой, боже. Адзінае, што перашкаджае мне гуляць, гэта арта. Хер з гэтай 40.05. Вось сапраўды, хер з ёю, няхай. Адзін раз за 2,5 гадзіны гульні. Але арта проста анігіліруе гэтых танкаў, што Е100, што Мауса. 14-2, 15-2, віншую вас. Чарговы супер-мега-быстры бой. О, слухайце, да мы пагулялі зусім не шмат. Колькі гэта было? 4,5 хвіліны бой цягнуўся. Так, 14 хвілін, ну яшчэ 2 баі хіба што мы паспеем. Не, такіх як гэты 3, а звычайных то 2. Так. Няўжо у нас і Wargaming паслухаў і дае нам новыя мапы. Мне так падабаецца. Трэба ехаць трошки правее. Я люблю на гэтай мапе гуляць на цяжыках ці на ПТ моцных. Вось сюды, і калі што дапамагчы нашым ПТшкам, ЛТшкам. А потым ужо вяртацца да цяжэй супраціўніку, якія там займаюць пазіцыі, выставляюцца, памыляюцца і гэтак далей. І сёмы, куды ты шлях свой трымаеш? Чамусьці налева. Два, 6, 8, 4. Калісьці быў вельмі добры танк. Але зараз... Ой, слухайце, у нас ніхто не паехаў свяціць. Нешта я еду з надзеяй нейкай на тое, што нехта засвеціць там. А наша ЛТ чамусьці паехала налева. Ды яшчэ ўжо пашкоджанне атрымала сабе. Так, адсюль выходзіць я таксама не хачу. Мне даволі шмат месцаў, куды можна прабіць. Type 71 ўжо атрымлівае па сваёй галаве. О! Яно тут.
Разумеется, что яно тут. Я ж калі выехаў, адразу засвяціўся, то бок. От ты, блядь, подъехал учасно просто. Малайчына. Пытанняў няма. Тут нема. Так, пакуль блайнды, лепей это не голдою кидать, правда? Я не заўважыў. От зараз заўважу. Так. Ці ёсць сэнс выставляцца? $705. А, хто там яшчэ чакае? 279, нема сэнсу. Так. Ну і як тут гуляць в такім выпадку? Сярэднім танкам дапамагчы. Да хто тут свеціць? А вось хто. Добра, добра, добра. А ты што? Стаіш, сумуеш, дапамагаць не хочаш? Так, калі што, у лючок яго можна прабіць. Нават не думай пра гэта. Выставіўся ён там. Ну, паглядзіце, куды ён трапіў. Вось бачыце, вось гэты маленечкі? У самы крайчык. У самы край трапіў і прабіў. Паскудства. Я інакш не скажу. Так, Вікер стрывае неяк. Вікер стрывае. А дзе ён тут будзе, а? Вось тут? Паляцела добра, спадзяюся, што прабіла толькі. О, вітанкі, Анюта, вітанкі. Мы ўжо хутка скончым, я табе набяру адразу, як скончым. Можа сюды? Не, туды не. Ебр, давай смелей трошки, а? Не, так не пойдзе. Так не будзе працаваць. Бах, камусьці там бока узорвали. О, добра, добра, поехал. Давай. Зводжуся. А я на сейві стоїть. Вікерс, допомагай, давай, єбро. На тобі. А? Баш на баш, ти мені, я тобі. А що у нас тут ніхто стоїть, що я не тицькають? В сенсі. Тут нікого немає. Отже ж, йолупи. Вікерс, допоможи, коро. Ну, Вікерс, ну ёб твою мать. О, дякую Богу. Супер, малайшина. Так, давайте. Вікерс у мяне ёсць на прыкрыцці, гэта добра.
Адзінае толькі трэба неяк выцягнуць гэтых хлопцаў сюды пад іх прастрэлы і абараніцца перад... А дзе ён там? А як ён там стаіць, што яго не бачна? Ну? Вархнешся, не? Добра. У іх балкон вольны. І зноўку тое самае, разумееце? Зноўку гэта арта знімае мінімум 200. Ну як так? Так, паехалі, пазіка 7-га будзем калупаць. Бамц. Блять, ну як яно так полетело? Ну сука, ну левый бок. Просто. Ой, боже ж мой, боже. На тебе яшчэ одну дзірку ў галаву. Конечно. Увогуле ні гуслі не збіў нічога, таму што ў броню не трапіў. А куды я трапіў? Хто мне распавядзе, а? Дзякуй Богу, што перамаглі. А то было б зусім сумна. Тры хвіліны яшчэ маецца. Я не памятаю, на чым мы першым пачыналі. Давайте яшчэ раз на маусе. Апошні бой. Вось гэта ўжо сапраўды апошні. Новая мапа, добра.
Так. Т10 ВК-4502. Леон. Покуль что все добре. Так, гэтая плоскасць поехала уже туды. З 277 там змагаецца. Мы, на жаль, не пераедзем. Ну куди ти ховаєшся? Не полетела. Не, ну типу, а чого я на восьмерцу виїхав? И он что, лечит, что он десятку танканец, и что это? И собака, выцелен. Эй, ну 277, ну як так можно? Полову хп уже зубил. И тут трапил, зновку. Бляха. Что там за человек гуляет такие? Что ему так шансує. І з пробиттям, бляха, і з трапністю. Т10, коли що, не такі вже і трапні. Отбор, то гуляємо. 277. Треба трошки назад від'їхати. Пробач. О, у нас, коли что, на базе проблемы. Ну ты это... Занад, блядь, ну... А чому ніяк у Т10 просто в кропку летіть, а? Ось так, наприклад. Скільки у нас там? 122 ТМ, Шаремельє. Угу. Треба ж ніяк базу боронить, слухайте. Ну ось, мінус. Зараз він тут буде виходити. 277 я маю на увазі. Сиді. Цікаво, кобра буде виставлятися чи ні. О. Пошанцевало. Щиро кажучи, йому моцно пошанцевало. Угу. Ну тут только застається подтискаться и примать. Все, что тебе дадут. Круто, допомог. Так. $443. Альфу не дали.
Добре. Тут уже хутенько бой скончыцца. І мы падбіваем нашыя вынікі. Што ж мы тут нарабілі за гэтыя 3 гадзіны? Так, 27 баёў паспелі згуляць. Пры гэтым у нас вінрэйт занізкі. Усе астатнія чамусьці ў зялёныя. 1 200 000. Мейце гэта на ўвазе. Што калі вы гуляеце на гэтых танках, а яны павінны гуляцца на галдзе, інакш ніяк, асабліва Маус. 1 210 000 лічы. Твою мать, вось гэта бляха рахунак. Што ў нас пашкоджанняў на Маусе ўсяго 2080, затое заблакаванае 4089. Ну, лічы, што 4000. 2 і 4. На Е100 2300, а заблакаванае ўсяго 1770. То бок, самі глядзіце, што для танкавання Е100 сёння не падыходзіць. Па факце, 1700 сярэдняя гэта занадта мала. Прыгадаю, што на Маусе на гэтай серыі баёў было максімальна 16700. То бок, калі выконваць задачы на танкаванне, з гэтых двух, канешне, Маус перамагае. Вось. Ну і халера, бляха, ён больш за ўсё у мяне срэбра сабраў 747, а гэты 461. Ну, калі можна так казаць, Е100 трохі больш фарміць, але ўсё роўна, што той у мінус. І адзін і другі. Карацей. Па выніках зноўку Е100, бачыце, трошкі быў хужэйшы, так, горшы за Маус. Гэта калі гэты рэйтынг ВТР, ці як ён называецца, ВТР. Вось такія вынікі за 3 гадзіны. Дзякую вам вялікі, што былі за мною сёння. Дзякую асаблівыя, калі вы глядзелі гэта ў запісы і ставіце падабайкі. А, канешне ж, падпісвайцеся, не забывайце пра гэта. Вось, усіх вітаю з тым, што сёння серада ўжо сярэдзіна, лічы, што прыйшла, а гэта азначае, што выходныя ўсе бліжэй і бліжэй. Сярэдзіна тыдня ўжо мінула. Вось, і сустрэнемся заўтра. Заўтра мы будзем скончваць, я спадзяюся, мы скончым гульню Nobody Wants to Die. Вось, сюжэтная. 3 гадзіны павінна хапіць. Вось, я спадзяюся, што так і будзе. А на гэтым ўсё. Падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну і да сустрэчы заўтра. Пакуль.